Беларусы працуюць горш, чым індыйцы ці эфіопы. Гэткім меркаваннем падзялілася генеральная дырэктарка Камволю Тацяна Лугіна. Маўляў, беларусы працуюць не так аддана, як іншыя. Такую выснову чыноўніца зрабіла пасля размоваў з індыйскімі партнёрамі, якія пастаўляюць на Камволь шарсцяную пражу. Лугіна папрасіла іх на год-два некалькі прадзільнікаў, каб вывучыць іхныя кампетэнцыі. Індыйскі партнёр адхіліў такую прапанову. На что он мне сказал: я с удовольствием вам бы дал, но, говорит, я не могу дать, потому что вы работаете по 8 часов, у нас работают по 12. У вас работают все медленно, и я не хочу, чтобы мои люди замедлили темп. Гэткая ситуация, паводле словаў Лугіной, прымусіла яе задуматься. Когда мы приходим на работу, мы сначала попьем чай, расскажем соседке, как мы заквасили капусту, а на работе как минимум хотя бы 8 часов надо работать. И я всем говорю, работаем мы много иногда не потому, что руководители заставляют, там надо остаться в субботу выйти, потому что мы просто даже 8 часов иногда не отрабатываем. Интенсивно, напряженно, сосредоточенно, внимательно. Менавіта таму на Камволі, паводле прызнання чыноўніцы, разам з беларусамі працуюць яшчэ і эфіопы, якія, цытата, за прымальны ўзровень аплаты выконваюць усю працу і нават просяць яшчэ больш працы. Беларусам жа, са словаў Лугіной, варта дзякаваць сацыяльна арыентаванай дзяржаве. Аліса, як вы думаеце, гэтае меркаванне прыватнае ці яно ўвогуле адлюстроўвае нейкі погляд уладаў Беларусі на тое, колькі павінныя беларусы працаваць? Ну, гэта можа прыватны быць погляд ці погляд уладу, але насамрэч тут галоўнае не тое, што яны гавораць, галоўнае тое, што яны перакладаюць праблему і тую мадэль, якую яны асабіста распрацавалі для эканомікі, для Камволя, для іншых прадпрыемстваў. І гэтыя мадэлі не працуюць. І яны спрабуюць вось гэты непрацоўныя мадэлі віну за то, што яны распрацавалі, перанесці на работнікаў. Таму што калі мы паглядзім на статыстыку ва ўсім свеце, прадукцыйнасць гэта не пра тое, колькі гадзін працуе работнік. Гэта пра тое, колькі за гадзіну ён можа вырабляць, наколькі ён эфектыўны. І калі мы гаворым пра той же Камволь, напрыклад, там на сённяшні дзень вось за апошнія гады больш за 110 мільёнаў даляраў было ўкладзена ў мадэрнізацыю. Куды дзелись гэтыя грошы? То бок мадэрнізавалі гэтае прадпрыемства такім чынам, што гэта зараз не працуе. І тут зараз пытанне, гэта ж не работнікі мадэрнізацыяй займались, ці распрацоўкай праекта мадэрнізацыі. Гэтым займались чыноўнікі, якія наймалі людзей, спецыялізаваных, якія распрацоўвалі гэты праект мадэрнізацыі. То бок яны не ўлічвалі не рынкі збыту, не канкурэнтаў і гэтак далей. Што яны будуць вырабляць? Ці будзе побыт на гэтую вытворчасць? То бок тут пытанне не ў тым, колькі павінны працаваць работнікі, а наадварот у тым, якія умовы складаюцца і куды укладаюцца грошы. Больш за тое, на Камволі зараз больш за 240 мільёнаў беларускіх рублёў гэта доўг. Гэта больш за 5 гадавых выручак прадпрыемства. Пры этом 50 толькі адсоткаў усіх там станкоў працуе. Так вось, у гэтых умовах, колькі б не працавалі работнікі, усё роўна вырабляцца, калі будзе нешта больш, яно будзе вырабляцца на склад. А навошта гэта? Ну і тут іншае пытанне, колькі зарабляе работнік на Камволі. Калі мы паглядзім на вакансіі, якія ёсць і распаўсюджваюцца ў інтэрнэце ад Камволя, гэта заробкі каля 1400-1600 рублёў беларускіх да выключэння падатку. Гэта ў 2 разы менш, не ў 2 разы, прабачце, а менш за палову мінскай сярэдняй зарплаты. Хто будзе там працаваць? Як там будзе працаваць? Ну, толькі, мабыць, эфіопы, якія працуюць 12 гадзін, але яны не працуюць эфектыўна, таму што няма тэхналогіі, няма рынку збыта, і таму тут пытанне не ў людзей, якія працуюць, а ў тых, хто кіруе гэтым прадпрыемствам.
Але варта звярнуць таксама, што з аднаго боку Лугіна кажа пра 8 і 12 гадзін працы, а з іншага боку яна кажа пра інтэнсіўнасць працы. Маўляў, нават у 8 гадзінах, якія цяпер ёсць, прыходзяць папіць гарбаты замест таго, каб працаваць. То бок ізноў сыходзіць з таго, што вінаватыя працаўнікі, тыя, хто выконвае працу. Што да таго, колькі трэба працаваць, то я нагадаю, што Лукашенко ў красавіку казаў, што не трэба плакацца, это цытата, калі працуеце больш за 8 гадзінаў на сотні. Прыводзіў сябе ў прыклад і кажа, медыкі, гэта ён з медыкамі размаўляў, як прэзідэнт маюць працаваць па 10 гадзін, калі даводзіцца, то працаваць. І вось тут сапраўды час працы не першы раз мы чуем. Таму як бы размову нашу Віталій пачаў з таго, што ці можа это быць все ж таки тым выйсцем з эканамічнай сітуацыі, які ўлады бачаць, павялічыць колькасць працоўных гадзін. І тады штосьці атрымаецца. Ну, не, насамрэч, я уже адказала на гэтае пытанне. Калі будуць працуюць 8 гадзін і няма куды прадаваць гэтыя тавары, калі яны будуць працаваць 12 гадзін ці 15 гадзін у сотнях, ну і куды пойдуць гэтыя тавары. Зараз, калі мы паглядзім на прамысловасць, там больш за 80% складскіх запасаў, за 80% месячнай вытворчасці. Гэта больш за 12 мільярдаў. То бок, тое, што вырабляе беларуская прамысловасць, зараз не прадаецца нідзе, ні на расійскім рынку, ні на іншых рынках. І калі мы гаворым тым больш пра Камволь, які распрацаваў нейкую мадэрнізацыю і вырабляе тое, на што няма побыту, яны могуць працаваць хоць 20 гадзін. Але гэта не значыць, што Камволь будзе зарабляць больш грошай. Таму што зараз па апошнім дадзеным там 36 станкоў яны закансерваваны, наўпрост. То бок, калі было б патрэбна, яны працавалі і што-то выраблялось на гэтых станках. Але завод іх не проста так кансервуе, таму што тое, што производзіцца на гэтых станках, яно не патрэбна на рынку збыту. Вось у чым праблема. Таму тут пытанне не да беларусаў, гэта не вырашэнне праблем Камволя. Каб беларусы працавалі 8 ці 12 гадзін, ці яны дрэнна працуюць у гэтых 8 гадзін. Тут пытанне, каму прадаваць і што прадаваць, што производзіць.